Рэдакцыя часопіса «Роднае слово» радая прэзентаваць нашым чытачам супольны праект пад назваю «Лідскі сшытак», які мы падрыхтавалі разам з педагогамі Лідчыны і які выходзіць на старонках жнівеньскага нумара. Чытачоў лідскага сшытка чакае часопісная прэм'ера. Кожны настаўнік адзначыць, я ўпэўнена, карыснасць, практыка-арыентаванасць матэрыялаў, якія будуць змешчаныя ў рубрыцы «Рыхтуемся да цэнтралізаванага экзамену». Першы урок па арфаграфіі ўжо змешчаны ў жнівеньскім нумары, працяг, а іх чакаецца не адзін дзясятак, шукайце на наступных старонках роднага слова. А яшчэ чытачоў чакаюць цікавыя грунтоўныя матэрыялы, метадычныя распрацоўкі пазакласных мерапрыемстваў. Гэта і QR-квесты па гісторыі і вуліцах Ліды. Гэта і літаратурныя віктарыны, і сапраўдная падарожжа, гульня ў старажытную Ліду, рыцарскі горад. Адукацыйныя традыцыі вельмі моцныя ў старажытнай Лідзе, але педагогі Лідчыны вельмі добра арыентуюцца і трымаюць руку на пульсе найноўшых трэндаў адукацыі. Да вашай увагі цікавы матэрыял гэтага раздзела, які расказвае пра выкарыстанне нейрасетак у выкладанні мовы і літаратуры. Але і гэта яшчэ не ўсё. Яшчэ больш матэрыялаў чытач знойдзе у віртуальным дадатку да роднага слова. Пераходзьце па QR-кодах, па спасылках, якія далучаны практычна да кожнага матэрыялу. Чытайце працяг публікацый, знаёмцеся з новымі аўтарамі роднага слова, настаўнікамі Лідчыны.